Вітаю, шановне панство. Вчора на многих телеканалах белорусских, российских я побачив легавых с байпола, которые тлумачили, что деяния Андрея Зельцера были законные, что он не криминальник, не забойца. И тлумачили, что люди, которые до яго пришли, яны были без формы. А тому ён меў полное право бараніць свой дом, свою кватэру. Дык вот, тады пытанне, а калі б гэтыя чекісты прыйшлі да яго ў форме, вот калі да нейкага з беларусаў прыйдзе Карпянкоў у форме, то што, калі беларус застрэліць Карпянкова ў форме, то ён стане крымінальнікам і забойцам з точкі зору байпола. А калі Карпянкова прыйдзе без формы і беларуса застрэліць, тады ён будзе просто чалавек, который ахоўваў сваё жытло. Самаабарона. Але калі вот Роман Шухевич, украінец, даваў свой астатні бой, то ён забіваў чекістаў, которые прыйшлі да яго ў форме там, дзе ён перахоўваўся. І украінцы не называюць Романа Шухевича крымінальнікам, яны называюць яго героем. Чекісты былі ў форме, а Роман Шухевич герой. Таму што чекісты гэта тэрарысты. І тое самае у Беларусі. Дык вот, я прапаную беларусам, которые у захаплении от этого байпола ставят там лайки, комментуюць, подумать, а что гэта за люди? Можа яны не сышлі з легавых, можа просто яны пайшлі на новый кірунак працы, вот распавядаць нам, что калі да вас прыйдуць легавыя, вот гэтыя Карпянковыя і гэтыя фетузікі ў форме, то вы мусіце падкарыцца і пайсці ў клетку добраахвотна. Вот. Значит, рок таму, у ноч з 8 на 9 жніўня 2020 року, я быў пашкодзіў помнік Феліксу Дзяржынскаму. Дык вот, няхай, Андрэй, гэта будзе у твою памяць, у твой гонар.